Віруе свет, як птушка ў небе. Танцуе вецер тут жа, поруч. Ты б хацеў тут быць з намі. Тут свет адкрываць. Дзе здзейсніцца тысяча мроёў, ды яшчэ болей прыгод. І прыгод венцей. Лячу, лунаю я ў аблоках. Калі лячу ўверх, шчаслівыя медведзяня. Чую лес у цудоўны спеў. Шэпты траву калышуць мяне. І ўжо ведаю я, што чакаюць прыгоды. Польская телевизия представляет фильм с серии «Медведик-фантазик. Черная птушка». Пачакайце мяне, зараз ён паляціць. Зараз паляціць. Фантазік, пусці яго, чуеш, пусці. Чаму ён так зрабіў? Гэта чорная птушка. Уцякайма. Занадта позна. Хуценька заплюшчыце вочы. Самае страшнае яе погляд. Яна дакладна нічога нам не зробіць. Не, калі не расплюшчваць вачэй. Паглядзі на мяне, но смела. Не вер таму, што распавядае гэты ваш, як яго там, чараўнік, з гэтай скалы забыцця. Успамінаў, курыныя твае мазгі. Ха-ха, ты такі смелы, дык можа пазмагаемся поглядамі, га? Шкадую, што вы гэтага не бачыце. Ваш чараўнік можа толькі паўспамінаць сваю смеласць, бо сёння ён сапраўдны баязлівец. Не бойся, зірні на мяне. Я зусім цябе не баюся. Я забяру цябе ў сваю вежу, мы пагуляемся ў бірулькі, гэта цудоўная гульня. Выдатная цацка, я і не спадзяваўся знайсці такое. Шкада, што вы гэтага не бачыце. Бывай, чараўнік. Ён забраў загадку. Я адчуваў, што нешта дрэннае вісіць у паветры. Хутчэй, лёты! Як жа ён так робіць? І што цяпер? Чорная птушка, мы даўно знаёмыя. І што здарылася? Чорная птушка скрала загадку. Пакінь вас адных, і праблема гатовая. Мабыць, яны ўжо на змрочнай выспе. Ён будзе гуляць з ёю ў свае бірулькі. І што цяпер? Але ж мы яе там не пакінем. Вядома, але паход у птушынае гняздо вельмі небяспечны. Я не баюся, я адзін вызвалю загадку. Фантазік, пачакай. Пачакайце тут, я зараз вярнуся. Зірніце! Гэта ветразнік Прасперу, нарэшце! А!
Жену, у меня почнется морская хвороба. Витаю дома. Так, это твой новый дом. А у им любимая блескотка вашего чаровника. Но-но. Тут я на беспечная. Я тебя не люблю и не думаю слухать твои загады. И на что мне это спотребилось? На что? Бачу, выспа! Сюдой мы не зойдем. Бррр, як темно! У меня в чароте такая перешкода переодольвается одним. Идем. Заходися, это прыгожая коллекция. Я збирал ее вельми долго. Круг тут адмысловый. За яго мы і пазмагаемся. Хто знойдзе круг першы, той і выйграў. Толькі памятай, нельга варушыць іншыя правілы, зразумелыя. Гуляем. Твоя чарга, смела. Будзе цікавая партыя. Уцякайце. І што цяпер? Ай-ой, матухна. Ой-ой-ой. У нас госці. Я і не чакаў усёй чарады. Ідзе пад падлогай. Забудзьце пра свае казачкі. Гэта не сонечная краіна войне. Значыць, ёсць гледачы. Паглядзіце, як мы гуляем. Твой ход. І памятай, лічыцца толькі круг. Ён выігрывае. Толькі круг. Дакранулася. Мой ход. Круг у тебе. Ты выиграл, ура! Чапіся ад нас нарэшце. Уцякайце. Чёрная птушка!
Расплющыце вочы, ён ужо нічога нам не зробіць. Не бойся, яго погляд страціў сваю моц. Ён мяне папомніць. Пачакай, я распавяду вам адну гісторыю. Калісьці ў нашай краіне жыла птушка з белым, як снег, пер'ем. Мы называлі яе белым крумкачом. Аднойчы яна паляцела ў бок з мрочнай выспы і не вярнулася. Каварны ўладар завабіў яе і абдарыў золатам. Вам варта ведаць, што бліскоткі былі адзінай слабасцю белага крумкача. Ён паддаўся, і тады яго пер'е стала чорным. А потым штоноч ён глядзеў на мора. Яго позірк ад пранікання цемры стаў жахліва моцным. Праходзілі гады. Аднойчы мора выкінула на бераг заржавелы крук. Ён адпаліраваў яго крыламі. Так пачыналася яго калекцыя. З часам з'явіліся вёслы, гарпуны, пікі, але крук заставаўся самым важным, таму ён стаў стаўкай у гульні. Ён доўга так гуляў сам з сабой, пакуль не пачаў шукаць кампаніі. Нашто, дзівак, табе спатрэбілася золата? Ляці. Ты вольны, вяртайся дадому. Мой дом тут. А.